Ганна Трощенко. Уривак з апавядання «Дымка». Чытае Патапенка Вікторыя. Дзяўчынка здзіўлена азіралася навокал. Усяго некалькі хвілін на гэтым месцы стаяла бабуліна хата. Прасторная, утульная, дзе праляцелі 4 гады яе басаногага дзяцінства, а цяпер там панавала пустэча. Кажуць, дом, як і людзей, якія нарадзіліся і ўзраслі тут, таксама не пашкадавала вайна. Незнаёмыя дзядзькі, акуратна расклаўшы бярвенні на падводы, рушылі па завулку. Нечакана дзяўчынка азірнулася, паглядзела на вёску, на шлях, на якім яна заўважыла шэранькі клубочак, які хуценька каціўся ўслед за апошняй падводай. Пільна прыглядзелася і заўважыла: за імі бегла Дымка. Здзіўлена амаль крыкнула: «Матуля, зірні, бабуліна кошка бяжыць за намі». Матуля азірнулася, падзівілася і разважліва кажа: «Трэба яе абавязкова забраць, няхай жыве». Яна падышла да Дымкі, узяла яе на рукі і пасадзіла побач з дачушкай на воз. Малайчынка, правільна зрабіла, што ўцякла ад гэтай цёткі. Нейкая яна суровая на выгляд. Але аднойчы кошачка знікла і не вярнулася. У вокны ўжо пазірала халодная зіма, а Ганначка ўсё спадзявалася на нешта. Чакала сваю сябровачку, хвалявалася. Шкада, цуд не адбыўся. Нарэшце на вуліцы ўжо гаспадарыў май. Прачнулася зямля, усё расквітнела. Неяк маці папрасіла: «Кажуць, на лузе ўжо зазелянеў шчавель. Схадзі і ты, Ганулька, на луг сёння». Ганначка ахвотна выканала просьбу. Потым паціху пакрочыла па знаёмай сцяжынцы, якая бегла праз жытнёвае поле. Менавіта там яна і ўбачыла шэранькі камячок. Маленькае дзіцячае сардэчка заёкала ў грудзях, здрыганулася ад нядобрага прадчування, бо на зялёным поплаве нерухома ляжала Дымка, мёртвая, нежывая. Слёзы, бы гарох, адразу пасыпаліся з вочак. Дзяўчынка хацела закрычаць на ўвесь свет. Што ж магло здарыцца з кошачкай увосень? Ці сама загінула, альбо нядобры чалавек забіў. У агародзе яна ўбачыла матульку, якая корпалася на градах. З роспачным крыкам яна кінулася да яе. Матуля, уважліва выслухаўшы дачушку, моцна прытуліла яе да сабе і супакоіла: «Не плач, маё сонейка, шкада, нашу кошачку ўжо немагчыма вярнуць. Як кажуць, не пазнаўшы бяды, дабра не ўчуеш».